Добрый дзень усім добрым людзям. Вось такая цудоўная скрынка прыйшла нам з суседняй Польшчы. Гэта такі шрубавёрт. Прычым шрубавёрт топавы. Гэта зараз адзін з лепшых шрубавёртаў у Боша. Гэта замовіў сын, таму што ён фанацее, яму вельмі падабаецца бошаўскі рыштунак акумулятарны. І ўсе набыцці гэта з яго нагоды. Зараз мы адчынім і паглядзім, што ж гэта за шрубавёрт 18 вольт 150 ньютонаў. Тут у нас, заўжды у Боша паперы, гэта для Bluetooth модуля, які у гэтым шрубавёрце прысутнічае, каб можна было глядзець яго статыстыку, чытаць памылкі. Як заўжды, такая якасная інструкцыя, амаль на многіх мовах, на шмат якія мовы, у тым ліку украінская мова тут ёсць. Гэта такая хутенькі памятка, якім карыстацца. Але звярніце ўвагу, якая ручка у яго. Нават у 11-го адбойнага малатка яна менша па памерах. Сам шрубавёрт прыгажун, металічны патрон. 13 мм свярдло можна ўставіць. Які дызайн сучасны, Made in Malaysia. Кнопкі падключэння падсветкі і розныя там рэгуліроўкі і ахоўныя сістэмы. Гэта пасля мы паглядзім. Так, і ў камплекце есть такі у яго акумулятор Procora. Вось ён прыгажун новенькі. Когда яго, калі уважліва паглядзець, бачна, што ні разу не карысталіся. Ён такі бліскучы. Вось бачыце, там дзе кантакты, там такая смазка, шарыкі такія. Тут адразу як плёмба такая. Таму што ўручную ты іх ніяк не нанясеш. Толькі гэта ад, як сын казаў, папа, гэта роботы робіць на вытворчасці. Вось такія там шарыкі прыгажаны. Вось. І, дарэчы, калі паглядзець вось сюды, то мы бачым, што сюды ўстаўляўся таксама новенькі нейкі Procora акумулятор, і засталіся адбіткі ад гэтага масла. Вось. Ён у нас бітурбо, бесшчотачны рухавік магутнасцю 1 кВт. У гэтага шрубавёрта яму трэба, каб дасіць такія паказальнікі, абавязкова, каб былі акумулятары, як я казаў, Procora, вось гэтыя 5,5 і далей. Ох, прыгажосць якая. І 150 ньютонаў максімальны момент. Але гэта не адразу. Тут некалькі моментаў. Ёсць камфортны, 150 гэта ўжо такі жорсткі. Каб вы сабе уяўлялі, каб быў 150 момент, калі б мы зрабілі такі рычаг ад яго, курбу метровую, і подвесілі гіру 16 кг. 16 кг 160 ньютонаў, можа, не падняў, але аб зямлі адарваў. Вельмі якасны шрубавёрт. Паглядзім, як ён будзе працаваць. Тут я гляджу, розныя ёсць індыкацыі светавыя. Шмат усяго, шмат розных прыспасобаў, каб чалавеку можна было працаваць і сябе нічога, убачыце, нават каб руку не здзёрнула, як тут што трэба рабіць, якія рычагі. Тут у нас можна углы выстаўляць розныя, і 60 градусаў паказваць, і індыкацыя будзе нам паказваць. Вось гэта, што была лямпачка. Карацей, гэта тое, што я яго яшчэ ні разу не ўключаў. Гэта тое, што я пабачыў адразу. Яшчэ важыць. Важыць ён кілаграма, мабыць, пад 1,5-2. Так прыемна кладзецца ў далонь. Яшчэ Procora ўстанецца сюды. І будзе прыгажосць. Вось тут што яшчэ ёсць у нас. Па-першае, як заўжды у Боша дзве хуткасці. Першая і другая, зразумела. Тут яшчэ ёсць такое, калі свярліць, тады не працуе муфта, вось гэта. Калі закручваць, то ўжо ёсць рэгуліроўка. Ёсць такія шрубавёрты з функцыяй удару, як бы ударная дрэль.
Але гэта нам зусім не патрэбна, таму што хапае у нас і дрэлей, хапае і акумулятарны ёж перфаратор, таму вось адкручваць і свердляваць на розных хуткасцях. Потым пакажу, калі дасць боженька, як гэта ўсё працуе і як працуе гэты Wi-Fi модуль. Усім усяго найлепшага.